Про что написать, как пропустили? Подкажите, Люци. Я думала долго-долго и нават читала инструкции. Раюць згадаць агульныя інтарэсы, вандроўкі, усё, што хоць неяк сагрэе. Аддадуць ці не? Беларуская латарэя. Прывітанне. Пішыце што-небудзь нейтральнае. Адсюль не відаць нічога, амаль не. Як выглядае жыццё? Як там лета мінае? Мір яшчэ дзесьці ё. Ці адно вайна, як суцэльная двайная. Здароўкі. У нас тут усе за нядаўна была вясёлая гісторыя. Наглядчыца заляцалася, міргала праз кармушку аднаму крымінальніку. Жартавалі, смяяліся. Я ад ягонага імені вершы папісваў цукровыя. Ёй пасла не даходзілі. А маім родным не, відаць, траплялі ў Нарнію. Матуля, у мяне шасцёркі, гэта значыць выдатніца ў Польшчы. Прабач, не пісалі, у скарбонку збіраем з брацікам грошы. Каб ты выйшла і адразу да нас прыехала. Любім, моцна абдымаем. ПС. Нават калі паштоўка не дойдзе, абдымі нас наўзаем. Пішешся болей ніколі ты. Александру, Миколаю, Ігору, Диму, Олесю, Вадиму, Витольду.